На Гомельшчыне працягваецца збор подпісаў за правядзенне ў Беларусі чэмпіяната свету па хакеі ў 2021 годзе. Сёння да гэтай акцыі далучылася адкрытае акцыянернае таварыства «Гумсельмаш». Падрабязнасці ў матэрыяле нашых карэспандэнтаў. Першымі падпісаць ліст на імя прэзідэнта Міжнароднай федэрацыі хакея з шайбай Рэне Фазеля і старшыня Асацыяцыі федэрацыі хакея Рэспублікі Беларусь Дмітрыя Баскава у музей працоўнай славы «Гумсельмаша» прыйшлі актыўныя прыхільнікі здаровага ладу жыцця. Сёння гэтае акцыянернае таварыства вядома не толькі прадукцыяй сусветнага ўзроўню, але і спартыўнымі дасягненнямі. На працягу ўсяго года тут праходзяць спартакіяды, дзе закупкі па 15 відах спорту спрачаюцца як асобныя працаўнікі, так і цэхавыя калектывы. Апрача таго, шмат у каго дзеці займаюцца ў спартыўных секцыях, у тым ліку па хакею з шайбай. Тема хоккея для нас очень актуальна, и она близка нашей всей семье, потому что мы практически основное время проводим в ледовых дворцах, мы это все видим, и это очень-очень дорого для нас. И поэтому как бы мы выступаем в поддержку того, наша семья, чтобы чемпионат мира все-таки в Беларуси проводился. Это и получение опыта детям, пускай даже зрительного, но это опыт. Это интерес, это такие эмоции. У меня ребенок в 2014 году был, посещал две игры. Это Россия, США и Беларусь, Финляндия. Он приехал с такими эмоциями. Это очень интересно, это очень важно. Ну, хотелось бы, очень хотелось бы. И мы обязательно бы посетили и в 2021 году игры. У бліжэйшыя дні падпісаць ліст да кіраўнікоў сусветнага і беларускага хакея прафсаюзны камітэт прапануе ўсім работнікам прадпрыемства. Прымушаць нікога не будуць, кожны павінен прыняць рашэнне самастойна. Як перакананы ініцыятары гэтай акцыі, наша краіна не павінна пазбаўляцца права правядзення чэмпіяната свету. Толькі беларусы і міжнародная федэрацыя па хакеі павінны вырашаць, дзе і як будзе праводзіцца гэтае спаборніцтва. Беларусы па-сапраўднаму хакейная нацыя, і яна мае права на такое вялікае свята спорту і свята жыцця. Спорт повинен быть поза политикой. В 2016 году был большой спортивный спор на международной арене, где проводить этот чемпионат. И в то время Республика Беларусь, я работал в Федерации хоккея, тогда председателем дисциплинарного комитета, я помню, как это тяжело шло. И белорусский народ, и Республика Беларусь доказала это право проведения чемпионата мира 2021 года именно у нас, на территории Республики Беларусь. Мы его завоевали. И сейчас мы должны это право отстоять, раз возникают такие негативные моменты, и отдельные элементы нашего общества пытаются на этом зарабатывать какие-то политические баллы. Олег Сентюруга, Анна Каральчук, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».